Ці дажывем да лепшага жыцця? Дэмаграфія па-беларуску. Шапачкі з фальгі, віншаванне Пуціну з партрэтам Бандеры, а цяпер і званочкі супраць дронаў. Як беларускі мастак даводзіць расійскую рэчаіснасць да абсурду. І рэха новай Беларусі, падсумаванне канферэнцыі ў Варшаве. Панядзелак, 11 жніўня, 19 гадзіна, аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Колькі ў сярэднім пражыве беларус ці беларуска, якія нарадзіліся, скажам, летась. Нацыянальны статыстычны камітэт расказаў, якою з'яўляецца чаканая працягласць жыцця ў нашай краіне, ды падзяліўся іншымі лічбамі. Як выглядае дэмаграфічная сітуацыя ў Беларусі сёння, а таксама як яна змянілася за апошні час і што, калі параўнаць з суседзьмі? Усе адказы ў матэрыяле Алеся Яшчанкі. Амаль 75 гадоў. Столькі, паводле звестак Белстату, адмерана беларусам, якія з'явіліся на свет у 2024-м. Чаканая працягласць жыцця, паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, адзін з асноўных індыкатараў якасці медыцыны. Але далёка не толькі яна ўплывае на тое, якім будзе жыццё, доўгім ці кароткім. І гэта залежыць больш не ад медыцыны, а ад клімату, доступу да піццёвай вады, ад экалогіі і ад лада жыцця. Таму тут не толькі што добрая медыцына. Калі чалавек ужывае наркотыкі, п'е, мае шэраг хвароб, звязаных з ладам жыцця, медыцыне будзе цяжка выратаваць. Паводле звестак Белстату, калі чаканая працягласць жыцця для жыхарак Менску амаль 82 гады, то для мужчынаў з сельскай мясцовасці Магілёўскай вобласці менш за 65. То бок розніца больш за 17 гадоў. Агулам у гараджанаў чаканая працягласць жыцця вышэйшая, чымся ў вяскоўцаў. Розніца 4 гады, амаль 76 гадоў супраць амаль 72. Станіслаў Салавей тлумачыць гэта ў тым ліку нізкай якасцю медыцыны ў сельскай мясцовасці. Зрэшты, прыкладаў праблемаў датычных медычнай инфраструктуры і кадраў на вёсцы у тых жа сацыяльных сетках нямала. Я буду работать в деревне, где я буду один врач, я неопытная. По суті. Чаканая працягласць жыцця ў Польшчы амаль 79 гадоў. То бок у параўнанні з Беларуссю гэта амаль на 4 гады больш. Адкуль узялася такая значная розніца з суседзямі? Прыкладна з Польшай тая ж самая сітуацыя. У 90-х стартавалі прыкладна з тых ж самых пазіцый, і вось вам паказнік. Гэтыя 4 гады гэта ўплыв сістэм менавіта дзяржавы, бо яна адказвае за сістэму аховы здароўя, яна адказвае за прафілактыку здаровага лада жыцця. Сур'ёзныя дэмаграфічныя праблемы відаць і з іншых статыстычных паказнікаў. Если у нас в 2019 году рождаемость средняя была, средняя белорусская, рожала примерно 1,4 ребенка за свою жизнь. Сейчас, когда опубликовали новые данные, собственно, совсем недавно, оказалось, что у нас рождаемость уже ближе к 1 ребенку на женщину. 1 мільён 100 тысяч чалавек. Настолькі скарацілася насельніцтва Беларусі за апошнія 30 гадоў. Калі Лукашенко толькі пачынаў кіраваць, нас было больш за 10 мільёнаў. Паводле вынікаў апошняга перапісу падаецца такі лік. 9 мільёнаў 109 тысяч 280. Алесь Яшчанка, Белсат. 12-гадовая дзяўчынка пасля аварыі на Гарадзеншчыне, што адбылася напярэдадні, у цяжкім стане застаецца ў рэанімацыі Дзятлаўскага раённага шпіталю. Медыкі надаюць дапамогу яшчэ 4 пацярпелым, з якіх 2 непаўнагадовыя. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя. Падрабязнасці аварыі, у якой да таго ж загінулі яшчэ 3 дарослых, агучыла Міністэрства ўнутраных справаў. Дорожно-транспортное происшествие произошло неподалеку от деревни Козловщина, Дятловского района, около 18 часов 20 минут. В результате инцидента погибли 47-летний водитель Рено и 48-летний водитель Мерседес. 47-летняя пассажирка автомобиля Рено также погибла.
Паводле папярэдняй інфармацыі, прычынай аварыі сталі складаныя ўмовы надвор'я. Кіроўца аўтамабіля «Мерседес» не даў рады кіраванню, выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з «Рено». Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за парушэнне правілаў дарожнага руху, што выклікала праз неасцярожнасць смерць дваіх альбо болей асобаў. Дэмакратычная лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская пракаментавала сустрэчу Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна, запланаваную на 15 жніўня. Падчас яе прэзідэнты ЗША і Расіі маюць абмяркоўваць спыненне вайны ва ўкраіне. Ціханаўская падкрэслівае, якія колечы перамовы з расійскім рэжымам мусяць улічваць пазіцыю краінаў еўразвязу, а таксама не пакідаць Беларусь па-за ўвагаю. Раней гучалі засцярогі, што наша краіна можа стаць у гэтых перамовах суцяшальным прызам. Іншыя міжнародныя навіны ў нашым аглядзе. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заявіў, што ЗША паабяцалі правесці кансультацыю з еўрапейскімі партнёрамі напярэдадні сустрэчы Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна, якая мае адбыцца на Алясцы ў гэтую пятніцу. Раней з'явілася інфармацыя, што міністры замежных справаў краінаў еўразвязу і кіраўнік замежна-палітычнага ведомства ўкраіны Андрэй Сыбіга таксама правядуць пільную нараду. Для нас пытанне тэрытарыяльнай цэласнасці і суверэнітэту Украіны – гэта пытанне не толькі салідарнасці з нашым суседам, але і перш за ўсё пытанне нашай бяспекі. І таму я, як і ўсе вы, буду чакаць вынікаў сустрэчы прэзідэнтаў Трампа і Пуціна. У мяне шмат страху і шмат спадзеваў. Чаканнямі ад перамоваў Трампа і Пуціна ў пытанні сканчэння вайны ва ўкраіне падзяліўся таксама віцэ-прэзідэнт ЗША Джей Ды Вэнс. Калі ўлічыць, дзе праходзіць цяперашняя лінія сутыкнення паміж Расіяй і Украінай, мы паспрабуем знайсці нейкае пагадненне, з якім украінцы і расейцы змогуць жыць у адносным міры. Спыняцца забойствы. Гэта нікога не зробіць надта шчаслівым. І расейцы, і украінцы, мабыць, у выніку будуць гэтым незадаволеныя. Але я не думаю, што можна было б сесці і весці такія перамовы, калі б не лідарства Дональда Трампа. У сваю чаргу кіраўнік НАТО Марк Руте падчас інтэрв'ю тэлеканалу CBS запэўніў, што альянс працягне пастаўкі ўкраіне зброі незалежна ад вынікаў перамоваў прэзідэнтаў ЗША і Расіі. ЗСУ нанеслі удар па прыборабудаўнічым заводзе ў расійскім Арзамасе Ніжагародскай вобласці. Вядома пра некалькі выбухаў, сама меней адзін працаўнік загінуў. Завод выпускае прадукцыю для вайсковай авіяцыі, у прыватнасці кампаненты для крылатых ракетаў Х-101, высокахуткасных Х-32 і кіраваных Х-59. Таксама дроны пашкодзілі вайсковыя прадпрыемствы ў расійскім Дзяржынску. Прэзідэнт Азербайджану Ільхам Аліеў падпісаў распараджэнне для вылучэння Міністэрству энергетыкі $2 мільёнаў ЗША. Грошы пойдуць на закупы электрычнага абсталявання для гуманітарнай дапамогі ўкраіне. Раней Аліеў у тэлефоннай размове з Уладзімірам Зяленскім асудзіў расійскія атакі па нафтасховішчах азербайджанскай кампаніі «Сокар» на тэрыторыі ўкраіны, а таксама па іншых аб'ектах, у тым ліку па кампрэсарнай станцыі, што транспартуе азербайджанскі газ ва ўкраіну. Армія абароны Ізраілю нанесла авіаудар па прэсавым намёце, размешчаным побач са шпітальным комплексам у горадзе Газа. У выніку загінулі 5 працаўнікоў тэлеканалу Аль-Джазіра. Сярод іх 28-гадовы рэпарцёр Анас Аш-Шарыф. Ізраільскія вайскоўцы назвалі яго кіраўніком тэрарыстычнай ячэйкі Хамасу, а таксама пацвердзілі, што менавіта Анас Аш-Шарыф, які нібыта ўдаваў сябе за журналіста, і быў галоўнай мішэнню атакі. Пра іншых забітых падчас авіаудару Цагаль не згадаў. Моцны землятрус у Турцыі з меркаванаю магнітудаю 6,1. Усяго адбылося каля 20 асноўных і паўторных штуршкоў. Наймацней землятрус адчуваўся ў раёнах Балакесіру, Ізміру, Манісы і Стамбулу. Загінуў 81-гадовы жыхар, як найменей 20 асобаў атрымалі раненні. Разбураныя дзесяткі дамоў. Шэраг краінаў Еўропы пакутуе ад надзвычайнай спякоты. Гэтак у Румыніі тэмпература сягае 39 градусаў у ценю. Яшчэ больш спёка апанавала поўдзень Еўропы, дзе тэмпература паветра ўзнялася вышэй за 40 градусаў. На дадатак у Партугаліі ды на захадзе Іспаніі даводзіцца змагацца з ляснымі пажарамі. Ян Федаровіч, Белсад. Званочкі, якія нібыта могуць адпалохваць дроны.
Гучыць несур'ёзна. А вось настаўнікі ў акупаваным Крыме далучыліся да майстравання гэткіх супрацьдронавых званочкаў. Хаця і не з уласнай ініцыятывы працаўнікі адукацыйных установаў сталіся дзейнымі асобамі арт-праекту з сатырыстычным падтэкстам беларускага мастака-акцыяніста Улада Бохана. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Супрацьдронныя званочкі майструюць настаўнікі ў акупаваным Крыме. Прыстасаванне называецца «Акоп-25». Яны вераць, што гук гэтых званочкаў можа адпужваць беспілотнікі. Так, ко внутренней стенке мы прикрепили ножку нашего колокольчика. Проверяем. Все держится. Колокольчик звенит, звуку ничто не препятствует, значит, наш Акоп-25 был успешно создан. Заданне зрабіць патрыятычную супрацьдронную прыладу настаўнікам з Крыму даслаў вядомы беларускі мастак-акцыяніст Уладзіслаў Бохан. Пад выглядам мясцовага чыноўніка ён разаслаў інструкцыі. Некалькі школаў адгукнуліся і даслалі фота і відэа справаздачы. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня мы с вами проведем мастер-класс по изготовлению прибора Акоп-25. Мастак распавёў, што яго натхніла заява расійскага святара, прыхільніка вайны. Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники. Ідэя настолькі захапіла Уладзіслава Бохана, што ён задзейнічаў нейрасетку і прыдумаў Акоп-25. Генерирует для них инструкцию по изготовлению Акоп-25. Я составлю положение, где буду ссылаться на слова протоиерея Артемия. Акцию мы назовем «Звон Отечества». Гэта ўжо не першая акцыя Бохана. Ён называе сябе сцэнарыстам абсурду. Мінулым летам ён прымусіў настаўнікаў з Варонежскай вобласці Расіі вырабіць шапачкі з фольгі пад назваю «Шлем айчыны», нібыта для абароны расейцаў ад НАТО. От имени чиновников я рассылаю по школам указания проведения мероприятий, доводя пропагандистские нарративы до абсурда по каждому из критериев фашизма. Тады Уладзіслаў назваўся прадстаўніком кіроўнай партыі «Адзіная Расія». Дзеля праўдападобнасці ён нават выкарыстаў стары бланк з лагатыпам партыі. У 2023 годзе на ягонае ўказанне настаўнікі з Калужскай вобласці запісалі віншаванне для Владимира Путина с партрэтам маладога Степана Бандеры. Сердечно поздравляют вас с днем рождения. За справедливость, за веселый нрав. За все наш президент вас уважаем. Сам Уладзіслаў Бохан 6 гадоў працаваў у школе ў Менску і лічыць, што расійскія настаўнікі не адныя такія. Мастак мяркуе, што падобная сітуацыя цалкам магчымая і ў іншых постсавецкіх краінах, дзе сістэма адукацыі, цытата, пабудаваная на аўтарытарным прынцыпе падпарадкавання. Ірына Юр'ева, Александра Адамчук, Белсат. Прапаганда называе іх беглымі, тэрарыстамі і экстрэмістамі. А Лукашенка не шкадуе і больш рэзкіх абразаў. КДБ вербуе, шантажуе, правакуе, запалохвае. Аднак структуры беларускіх дэмакратычных сілаў усцяж існуюць, хай і ў замежжы, і пагатоў працягваюць змаганне за новую Беларусь. Наколькі атрымліваецца гуртаваць вакол сябе праціўнікаў рэжыму, а таксама даносіць свету беларускую павестку сёння, праз 5 гадоў пасля рэвалюцыі 20-го. І што з адзінствам у шэрагах? Па адказы на гэтыя ды іншыя пытанні на канферэнцыю «Новая Беларусі», што прайшла на гэтых выходных у Варшаве, быў завітаў Алесь Залеўскі. Пятая конференция «Новой Беларуси» завершилась. Колькі их яшчэ мае прайсці, каб беларусы зажылі ў новай краіне? Вось наш топ-3 высноваў пра стан ды перспектывы беларускай апозіцыі. Першае. Дэмакратычным сілам за мяжою удалося захаваць асноўныя інстытуты. А Святлане Ціханаўскай сваё лідарства. Прайшло 5 гадоў з моманту прэзідэнцкіх выбараў 2020-го, але ніхто з удзельнікаў канферэнцыі публічна не паставіў пытанне адноснай легітымнасці Святланы Ціханаўскай. Пытанне, як надоўга. Асноўныя крытыкі офісу палітык Павел Усаў і былы пасол Валер Кавалеўскі на івэнце не з'явіліся, а блогера Пятрухіна не пусцілі арганізатары. Мне просто адмовілі ў рэгістрацыі. Не абышлося без дэмаршаў і падчас дыскусіяў. Гэтак спачатку залу паседжання на знак нязгоды з мадэрацыяй пакінула прадстаўніца фракцыі «Моладзевы наступ» Лізавета Пракопчык. Пазней дзеля ейнага падтрымання выйшаў з залы і Александр Кныровіч з фракцыі «Беларусы». У нас праблемы з ідэямі.
И у нас проблема с конкуренцией, потому что Координаційная рада была придумана как такие широкий подмурок для всей демократичной супольности. Коли после выборов у Координаційную раду третьего склада з'явилась большесть, якая цалком идет по некой одной линии, и мне подается, что это не самая эффективная праца Координаційної рады, але, конечно, оценивать ее не мне, а тем людям, которые голосовали, то мне подается, гэты монолит, ён и привел до снижения цікавости. Основная прэтэнзія крытыкаў дамінаванне ў апазіцыйных структурах палітычнай лініі Святланы Ціханаўскай і Паўла Латушкі. А таму нашая другая выснова пры адсутнасці здабыткаў для Беларусі ці дэмакратаў па выніках перамоваў паміж ЗША і Расіяй утрымаць адзінства стане яшчэ цяжэй. І ў лагеры апанентаў могуць з'явіцца новыя цэнтры сілы. Каб захаваць кансалідацыю да красавіка наступнага года, дэмакратычныя сілы дамовіліся правесці новыя выбары ў Координаційную раду. Гэта такі прататып парламенту, у выбарах якога летась прынялі ўдзел менш за 7 тысяч беларусаў. І вялікае пытанне, ці прагаласуюць наступным разам больш. Адначасова трансляцыю канферэнцыі глядзела пад 300 чалавек, што ў разы менш за вынікі першых івентаў. Людзі, якія не гавораць пра палітыку, не гавораць пра актывізм, яны проста жывуць у эміграцыі, яны проста інтэгрыруюцца. Іх мэта гэтых чатаў інтэгравацца. Як спалучыць з актыўнай некай пазіцыяй? У меня таксама пытанне. Мне здаецца, што тут чаму людзі не ўключаюцца, потому што першае, з аднаго боку замарыліся, з другого боку я думаю, што людзі не бачаць сэнсу. На жаль, яны не бачаць, што для іх гэта дасць. І гэта наша трэцяя выснова. За барацьбой за ўвагу міжнароднай супольнасці да Беларусі, за унутранымі разборкамі, дэмакратычныя сілы губляюць сувязі з беларусамі, якія апынуліся за мяжой і могуць даць другое дыханне руху. Інакш да наступнай канферэнцыі палітычныя структуры можа напаткаць лёс пашпарту незалежнай Беларусі ці вайсковых медалёў. Прыгожа выканана, але пакуль не функцыйна. Алесь Залеўскі, Белсат. Ну і да вынікаў канферэнцыі Новай Беларусі ў аб'яднаным пераходным кабінеце чарговае прызначэнне новых прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў зацвердзіла Святлана Ціханаўская. Гэтак Паўла Баркоўская, дэмакратычная лідарка, узгадніла на пасаду прадстаўніка па пытаннях нацыянальнага адраджэння. Апошнія некалькі месяцаў пасля сыходу з гэтай пасады Аліны Коўшык ён часова выконваў ейныя абавязкі. Намеснікамі Паўла Баркоўскага будуць Ірэна Кацяловіч і Андрэй Лаўрухін. На пасаду прадстаўніцы ў эканоміцы і фінансах, што пуставала амаль 3 гады, прынятая магістарка эканомікі Аліса Рыжычэнка. Кіраўніцай місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве стала Святлана Шаціліна. Пра магчымыя вынікі ад такіх кадравых зменаў мы запыталі палітычнага аглядальніка Радыё Свабода Валера Карбалевіча. Беларусь ператварылася в закрытую краіну, і у якой палітычныя грамадскія працэсы ўвогуле, можна сказаць, мінімізировались. І ўплыў апозіцыі замежжа мінімальны. Это першае. Другое, лёс Беларусі ў значнай ступені сёння залежыць ад неких геапалітычных зрухаў. Ну, у прыватнасці, тым, в якіх умовах закончыцца вайна ва ўкраіне. І ў гэтых умовах задача апазіцыі, задача палітычнай дыяспары – гэта самазахавацца, гэта не знікнуць, застацца на палітычнай арэне. І ў такім разе ад таго, хто якую пазіцыю зойме, хто стане новым міністрам, мала што залежыць. Дарэчы, з Алісай Рыжычэнка неўзабаве паразмаўляем у студыі Белсат. Чым канкрэтна будзе займацца прадстаўніца АПК па эканоміцы і фінансах і якія выклікі стаяць перад намі ўсімі? Ужо неўзабаве, а пакуль што працягваем аб'ектыў. Роўна 5 гадоў таму в адным з двароў Берасця адбылася трагедыя. Пераапрануты ў цывільнае вайсковец 5-й брыгады спецпрызначэння капітан Раман Гаўрылаў ва ўпор расстраляў 44-гадовага шматдзетнага бацьку Геннадзя Шутава, стрэліўшы ўдзельніку паслявыбарчых пратэстаў у патыліцу з пісталета Макарова. Тады мужчыну тэрмінова даставілі ў менскі вайсковы шпіталь, дзе ён ужо 19 жніўня памёр.
У той дзень Шутаў разам са сваім сябрам Александрам Кардзюковым былі на вуліцы Маскоўскай, дзе збіраліся людзі, якія пратэставалі супраць сфальшаваных вынікаў выбараў прэзідэнта. Паводле версіі следства, Шутаў і Кардзюкоў нібыта напалі на міліцыянтаў з арматурай, пра што была ўжытая агнястрэльная зброя. Аднак запіс з камераў відэаназірання гэта абвяргае. Стрэл прыйшоўся ў патыліцу, калі Геннадзь павярнуўся спінаю да сілавіка. 25 лютага 2021 года суд пасмяротна прызнаў Шутава вінаватым у супраціве з ужываннем гвалту, а ягоны сябра, адзін сведка забойства, атрымаў 10 гадоў калоніі. Гарадзенскую вобласць напярэдадні накрыў магутны навальнічны фронт з парывамі ветру да 23 метраў на секунду. Моцны вецер зрываў дахі дамоў, валіў дрэвы, ствараючы небяспечныя сітуацыі на дарогах і ў населеных пунктах. Не абышла стыхія і Меншчыну. У выніку пашкоджанай 25 жылых дамоў, знішчанай каля 100 гектараў лесу. Для ліквідацыі наступстваў задзеялі ратавальнікаў МНС і курсантаў універсітэту грамадзянскай абароны. Без каментара. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзем разам з Анастасіяй Русецкай. Вітаю спадарства. У госці сённяшняй студыі Алісы Рыжычэнкі, як новай прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, даведаемся, з якімі пытаннямі можна да яе звяртацца. А пакуль распавяду, якія артыкулы варта пачытаць на нашай старонцы. 5 гадоў таму Беларусь была ахопленая масавымі пратэстамі, уздымам надзеі і салідарнасці. Аднак сёння шмат хто адчувае стомленасць, страх і бездапаможнасць. Пераменаў не адбылося, невінаватыя за кратамі, сотні тысяч вымушаныя жыць у выгнанні. Што такое выгаранне і як з ім змагацца? Адказ псіхолагаў на сайце Белсату. Паводле Ганны Матуляк, беларусы ўжо 5 гадоў жывуць у зацяжной траўме без аднаўлення. 2020 быў траўматычным годам і падзеямі не толькі палітычнымі, але і экзістэнцыяльнымі. Таму што многія з нас адчулі такі стан абуджэння, салідарнасці, надзеі. Але адначасова з гэтым было вельмі шмат гвалту, разбурэння даверу для многіх, страты дому з наступнымі крызіснымі і траўматычнымі наступствамі. У свою чаргу Людміла Маліноўская падкрэслівае, што апатыя, стомленасць і расчараванне – гэта заканамерная рэакцыя на доўгую напружанасць, асабліва калі няма адчувальных вынікаў. Псіхолагі раяць, што важна шукаць падтрымкі ў блізкіх, знаходзіць сэнс у малых справах і ўласных мэтах. Пераключэнне ўвагі з глобальных праблемаў на асабістыя дапамагае захаваць унутраную устойлівасць. Больш парадаў псіхолагаў шукайце ў вялікім матэрыяле на нашай інтэрнэт-старонцы. Яна Латушка доўгі час была ў ценю свайго бацькі, Паўла Латушкі, вядомага палітычнага дзеяча і лідара народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Але цяпер яна ідзе ўласным шляхам. Прайшла ў каардынацыйную раду, актыўна працуе ў беларускай эмігранцкай супольнасці, будуе сваю кар'еру і спявае ў фолк-гурце «Прымакі». У інтэрв'ю Белсату Яна распавяла, навошта ёй палітыка і як гэта быць дачкой апазіцыйнага лідара.
Паводле дзяўчыны, каардынацыйная рада – гэта парламент у эміграцыі, які прадстаўляе інтарэсы беларусаў ва ўсім свеце. Нягледзячы на пераслед і крымінальныя справы супраць нас, мы працягваем змагацца за дэмакратычную будучыню краіны, зазначае Яна Латушка. Для яе беларуская ідэнтычнасць не толькі мова і культура, але і адказнасць перад краінай. Мова – гэта аснова, праз яе я адчуваю сувязь з каранямі. Культура і музыка – гэта тое, што напаўняе сэнсам і натхняе, а палітыка – гэта ўжо пра адказнасць за краіну, за будучае, за тое, каб захаваць усё гэта. Таму для мяне беларуская ідэнтычнасць – гэта жыць па-беларуску і ў сэрцы, і ў дзеянні. Яна ўпэўненая, што абавязкова вернецца дамоў і хоча, каб іншыя таксама верылі ў гэта. Паводле яе мы мусім працягваць барацьбу і адстойваць сваю пазіцыю. Інтэрв'ю цалкам можна знайсці на старонцы belsat.eu. Штучны інтэлект усё лепш разумее беларускія рэаліі і можа прапанаваць рэальныя варыянты пераадолення палітычнага крызісу ў краіне. Мой калега Алесь Наваборскі задаў шэраг аднолькавых пытанняў аб сітуацыі ў Беларусі і магчымых шляхах вырашэння праблемаў 6 папулярным чат-ботам на нейрасетках. Паводле ўсіх мадэляў, палітычны крызіс у Беларусі працягваецца. Рэпрэсіі, абмежаванне свабодаў, адсутнасць свабодных выбараў і моцны кантроль уладаў. Рэчаіснасць на жнівень 2025 года. Эканамічныя цяжкасці і міжнародныя санкцыі толькі паглыбляюць праблему. Што ж прапануюць нейрасеткі дзеля выйсця з крызісу? Адказы амаль аднолькавыя. Неабходнасць паступовых зменаў праз унутраны дыялог, перамовы, палітычныя рэформы і паэтапную лібералізацыю. Найбольш рэалістычны і нечаканы фактар, які можа дапамагчы пераадолець крызіс, змены ў Расіі, а таксама магчымы раскол у беларускіх элітах або масавы эканамічны крызіс. Ці варта давяраць гэтым адказам? Чытайце на інтэрнэт-старонцы Белсату. У Варшаве затрымалі больш за 100 наведнікаў канцэрту Макса Каржа. Сярод падставаў пранос піратэхнікі і захоўванне наркотыкаў. Канцэрт беларускага спевака на нацыянальным стадыёне ў польскай сталіцы наведалі каля 70 000 фанатаў з розных краінаў. Прыхільнікі ягонай творчасці сабраліся разам, каб адчуць энергію, свабоду і сяброўства. Мой калега Роман Шавель таксама пабываў на канцэрце. На падыходзе да стадыёну натоўпы маладых людзей. Гавораць па-расейску, па-ўкраінску, на польскай. Тут не адчуваецца падзелу. Нам пофіг, хто і адкуль, з якой краіны, кажуць яны, і гэта галоўнае. Маладыя людзі з розных краінаў прыехалі нават з Англіі, Нямецчыны, Малдовы і Ізраілю, каб быць часткай адзінай супольнасці. Макс Корж стаў для іх не проста спеваком, а голасам моладзі, якая імкнецца да міру і адзінства. Нягледзячы на забарону прыносіць на стадыён нацыянальныя сцягі, многія пранеслі іх таемна. Сам спявак, выступаючы перад аўдыторыяй, заклікаў спыніць вайну. Канцэрт, які пачаўся затрымкай, стаў сапраўдным святам душы, дзе кожная песня выклікала хвалю эмоцый, а гледачы разам з артыстам стваралі непаўторны рух і атмасферу адзінства. Праз імгненне ў эфіры студыя Белсат, а сярод тэмаў чакання ад сустрэчы Пуціна і Трампа. І госць, амерыканіст Антон Пянькоўскі. Запрашаю. Дарэчы, спадарства наконт вось гэтай размовы вакол Трампа, вось гэтых перамоваў з Пуцінам. Ёсць у нас для вас і апытанне, якое падрыхтавалі ў стрым-чаце да нашай трансляцыі ў Ютубе. Ці дапамогуць беларусам перамовы Трампа з Пуцінам? Традыцыйна 4 варыянты адказу, толькі на іх спадзяюся. Не, нікому да нас няма справы. А хто ведае, чакаем пятніцы, такі тыпова беларускі адказ. Ну і яшчэ ёсць адзін, за які я таксама прагаласаваў. Трэба разлічваць найперш на сябе. Усё астатняе прыемным бонусам спадарства. Галасуйце, пазней падсумуем, будзем арыентавацца на вашыя адказы. Ну а пакуль да першай нашай тэмы новыя прызначэнні ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Прадстаўніком па нацыянальным адраджэнні стаў кандыдат філасофскіх навук прафесар Павел Баркоўскі. У АПК ён часова выконваў адпаведныя функцыі пасля сыходу з гэтай пасады Аліны Коўшык.
Ну, кіраваць місіяй дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве будзе Святлана Шаціліна, а пасаду прадстаўніцы па эканоміцы і фінансах заняла Аліса Рыжыченка. Кандыдатуру Рыжычэнкі раней вылучылі фракцыі каардынацыйнай рады «Еўрапейскі выбар», каманда Латушкі і рух за свабоду. Аліса Рыжычэнка – магістарка эканомікі Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэту і палітычных навук Венскага універсітэту. Спецыялізуецца ў пытаннях еўразвязу, еўрапеізацыі, міжнароднай палітыкі і развіцця. У Беларусі працавала ў сферах банкаўскай справы і нерухомасці. З прапановамі рэформаў падаткаабкладання, рэгулявання рыэлтарскай дзейнасці і сістэмы дзяржаўнага кіравання актывамі з нерухомасці дайшла да адміністрацыі Лукашэнкі. Прапановы спецыялісткі, аднак, засталіся незапатрабаванымі. Аліса Рыжычэнка неаднаразова экспертна каментавала эканамічныя падзеі ў сродках масавай інфармацыі, у тым ліку на Белсаце. Пасада прадстаўніка АПК ў эканоміцы і фінансах заставалася вакантнай з лістапада 2022 года. Раней яе займала Тацяна Зарэцкая, якая з ейных словаў пакінула пасаду праз ціск на сваякоў і бізнес-партнёраў. І ўжо цяпер Аліса Рыжыченка, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета ў эканоміцы і фінансах, з намі на сувязі. Спадарня Аліса, добрый вечар. Добрый. Добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. І так, як было згадана ў нашым эфіры, вы даволі частая госця. Наш глядач вас ведае як экспертку па эканоміцы, чаго чакаць беларусам. Але ў сувязі з новым прызначэннем цяпер беларусы могуць да вас звяртацца з якімі пытаннямі? В принципе, все с теми же пытаниями могут до меня звертаться белорусы. Моя основная задача у кабинете будет это распрацоўка стратегии экономичной бяспеки, а таксама распрацоўка экономичных реформ. Таму гэта ўсё у сувязі з эканомікай, палітыкай. Таму мы будем працаваць далей з медыа па тым же пытанням, як і было раней. З медыямі так, але ці могуць простыя беларусы, якія знаходзяцца в Беларусі і маюць праблемы эканамічныя, яны звяртаюцца да дэмакратычных сілаў, якія знаходзяцца ў замежжы, альбо беларусы, якія жывуць за мяжой і маюць праблемы, напрыклад, там з пенсіяй, таксама да вас звяртацца? Конечно, так. В том числе любая экономическая адвокация входит в мои обязанности для белорусов, которые находятся за границей. К сожалению, у нас не так много инструментов, которые могли бы повлиять или каким-то образом изменить ситуацию белорусов внутри страны на сегодняшний день, но в любом случае все вопросы будут рассматриваться. Алиса, все, что касается экономики, бизнеса, помощи в ведении бизнеса, помощи в открытии бизнеса, все эти вопросы могут рассматриваться, направляться в нужные организации и проводиться адвокацией. Аліса, а пошук фінансавання для уласна дэмакратычных сілаў таксама лягае на вашыя плечы, альбо ўсё-такі не, бо ведама апошнім часам шмат дыскусіяў наконт таго, што хто плоціць пад таго дудку і танчаць дэмсілы, трэба, каб самыя беларусы. Гэта ўжо на вашыя плечы таксама, ці як? Моя основная задача все-таки это работа с экономикой, это разработка экономических реформ и работа с международными партнерами для создания и понимания тех необходимостей в ресурсах, которые нам потребуются в транзитный период и после проведения честных выборов в Беларуси. Что касается финансирования самого офиса, на сегодняшний день существуют уже механизмы, и да, есть много споров, что офис должен и кабинет финансироваться белорусами за границей, диаспорами, белорусским бизнесом. В этом направлении я буду тоже в том числе осуществлять определенные задачи и функции, но основная задача моя – это разработка экономических реформ и экономической стратегии безопасности. Агулам, як будзе выглядаць гэтая праца? Калі вы кажаце пра тое, што трэба з вашага боку распрацавання стратэгіі для пераходнага перыяду, то мне ўяўляецца, што это проста трэба напісаць працу і цягам, напрыклад, я не ведаю, месяца. Насамрэч, як будзе выглядаць праца штодня?
Ці зразумела для вас, калі будуць пасяджэнні аб'яднанага пераходнага кабінета? То есть падрабязнасці працы ці ўжо агавораныя? Конечно, это не просто написать какую-то работу, какой-то документ в течение месяца, а работа намного глубже, потому что для того, чтобы создать даже экономическую стратегию безопасности на транзитный период, не говоря уже про те экономические реформы, которые необходимы для экономики Беларуси, для начала необходимо выявить все потребности белорусской экономики, слабости, классифицировать все активы, которые находятся сейчас в белорусской экономики, которые доступны и которые недоступны, да, и могут быть, скажем так, активированы, да, внутри, вот, в рамках белорусской экономики. Это работа с международными партнерами, с экспертами как белорусского сообщества в сфере экономики, также и с международными экспертами для разработки наилучших форматов последующего взаимодействия с международными партнерами и возможное подписание меморандумов, дорожных карт о последующей поддержке демократических изменений и экономических реформ в Беларуси. Аліса, ну вось у сувязі з падпісаннем усіх гэтых дакументаў ці можна спадзявацца, што грошы, пра якія раней гаварылася, што аб'яднаная Еўропа гатовая прадставіць, зарэзервавала для Беларусі на пераходны перыяд, гэта 3 мільярды еўраў, таксама згадвалася, што магчыма яшчэ 10 мільярдаў будзе. Ці будзе гэта сума павялічвацца, таму што мы ўсе разумеем, што для пераходнага перыяду ў цяжкай сітуацыі, ну, відавочна, недастаткова гэта. Да, конечно, вы правы, этих денег абсолютно недостаточно, и именно для этого я иду работать в кабинет, для того, чтобы разработать все необходимые планы, чтобы нам фактически было с чем идти к партнерам. Нельзя прийти к МВФ, да, либо Европейскому банку там, реконструкции и развития, либо инвестиционному Европейскому банку и сказать: дайте нам 50 миллиардов евро, мы будем проводить реформы. А какие вы будете реформы проводить? А каким образом? Кто вам будет помогать? Как это все будет происходить? Это должен быть четкий, структурированный план с конкретными прописанными действиями, с прописанными потребностями в ресурсах, с уже предварительными договоренностями с партнерами, которые в том числе будут помогать обеспечивать энергетическую безопасность, если такая потребуется, в случае, если Россия в моменте отключит газ или там перестанет поставлять нефть. Поэтому все это огромный пласт работы, который необходимо делать уже сейчас, и я буду постепенно это все шаг за шагом делать. Паслухайце, ну з нашай размовы вынікае, што ёсць такія два глобальныя кірункі працы. Гэта праца з партнёрамі заходнімі і рэформы, все-таки можна сказаць, што гэта і для беларусаў. І вось маляванне прывабнай, мы гаворым эканамічна, новай Беларусі для беларусаў і для замежных партнёраў. Што, вось, якая карціна прывабнай Беларусі новай на сёння важнейшая? Гэта вот для беларусаў паказаць, якая альтэрнатыва чакае, альбо для заходніх партнёраў паказаць, якая Беларусь можа прыйсці на змену Лукашэнкі, чаму варта падтрымліваць беларусаў? Наша задача на сегодняшний день разработать те реформы, которые позволят сохранить независимость Беларуси, сохранить и развивать белорусскую нацию, сохранить ценности все белорусские. И при этом мы должны транслировать эти изменения для наших, в том числе для наших международных партнеров. Иначе те изменения, которые будут необходимы в Беларуси, какие изменения будут необходимы, решат партнеры без нас, если мы не придем к ним с разработанным планом. Естественно, этот план будет разрабатываться не по потребностям партнеров, а по потребностям экономики Беларуси, которые приведут к структурным изменениям в экономике, которые приведут к улучшению жизни белорусов, которые приведут к развитию белорусской экономики. Но тут, мне кажется, не будет конфликта интересов, потому что на сегодняшний день, к сожалению, Беларусь является очень зависимой экономической страной от России.
и у нас нету своих природных ресурсов для того, чтобы выстраивать экономическую безопасность самостоятельную на основе этого. У нас, к сожалению, нету притока иностранных инвестиций, у нас нету защиты этих инвестиций для того, чтобы рассчитывать на них и развиваться. Поэтому мы тут должны выбрать путь. Однажды мы уже выбрали неправильный путь, и мы увидели, к чему это привело. К созависимости, к манипуляциям, к шантажу и к угрозе потери независимости. Дарня Аліса, і і сейчас... наприкінці нашої розмови я ще б хотілося, ви перейшли ад планаў на будучыню до сітуацыі цяперашняй, калі сапраўды беларусы не ў самым, можна сказаць, найлепшым стане знаходзяцца. Сёння Белстат даў інфармацыю, што гадавая інфляцыя ў ліпені паскорылася да 7,5%, пры этом харчы падаражалі на 10,5%, то бліжэйшыя як будуць развиваться падзеі? Коротенько, коли ласка. Ну, сейчас в сентябре, в связи с тем, что у нас сбор урожая немножко сместился из-за погодных условий, вот август-сентябрь должно быть небольшое снижение инфляции за счет того, что появится свой урожай, фрукты, овощи, они всегда очень сильно влияют на изменение цен. Но в последующем все равно ситуация придет к тому, что цены будут и дальше расти. Сдерживать их уже невозможно, потому что ритейл страдает от этого, ритейл не может платить налоги, пополнять бюджет, ритейл не может зарабатывать деньги и иметь средства для развития, при этом постоянно растут издержки в виде необходимости повышать зарплаты и для того, чтобы сохранять кадры из-за дефицита кадров. Поэтому тенденция к росту цен, она будет продолжаться. И на это в том числе будет влиять еще и ситуация на российском рынке и рост инфляции в России. Ну что ж, тут застаецца толькі пажадаць, каб вашыя распрацоўкі як хутчэй сапраўды былі рэалізаваныя. Дзякуй за гэтую размову. Аліса Рыжыченка, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета ў эканоміцы і фінансах, была спадарствай нашых госцей. Любая угода з Пуціным мусіць уключаць еўразвяз, бо гэта таксама пра Еўропу і Беларусь. Гэтак Святлана Ціхановская пракаментавала перамовы Дональда Трампа і Владзіміра Пуціна, што маюць прайсці 15 жніўня на Алясцы. На згаданай сустрэчы амерыканскі і расійскі прэзідэнты плануюць абмяркоўваць умовы спынення вайны ва ўкраіне. Святлана Ціхановская звяртае ўвагу, што кожная краіна ў нашым рэгіёне будзе закранутая вынікам гэтых перамоваў. Адпаведна, нельга дазволіць Маскве будаваць свае сферы ўплыву. Пакуль жа шэраг заходніх медыяў са спасылкай на свае крыніцы прадказваюць, што Пуцін гатовы прыпыніць вайну, калі Украіна пагодзіцца аддаць Расіі Луганскую і Данецкую вобласці, а таксама Крым. Пры гэтым Крэмль не гатовы пакідаць захопленыя часткі Херсонскай і Запарожскай вобласцяў. У сваю чаргу прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі заявіў, што не будзе дарыць украінскіх земляў Пуціну. ЗША абяцаюць як мінімум правесці кансультацыі з еўрапейскімі партнёрамі напярэдадні згаданых перамоваў. Віцэ-прэзідэнт Злучаных Штатаў Джей Ді Вэнс заявіў, што ягоная краіна спрабуе знайсці нейкае пагадненне, з якім украінцы і расейцы змогуць жыць у адносным міры без забойстваў. Аднак наўрад ці як украінскі, так і расійскі бакі будуць задаволеныя канчатковым рашэннем, дадаў амерыканскі чыноўнік. Канцлер Нямецчыны Фрыдрых Мерц настойвае, што прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі мусіць удзельнічаць у перамовах на Алясцы. Генеральны сакратар НАТО Марк Рутэ запэўніў, што альянс працягне пастаўкі ўкраіне зброі незалежна ад вынікаў перамоваў прэзідэнтаў ЗША і Расіі. І ўжо цяпер да нашага эфіру далучаецца Антон Пянькоўскі, амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнай супрацы. Спадар Антон, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Дзякуй за запрашэнне. І таксама вітаюся, добрый вечар. Антон, паслухайце, вось мы тут задалі пытанне нашым гледачам. Ці дапамогуць беларусам перамовы Трампа з Пуціним, бо все-таки нам таксама важна не толькі як у украінцаў складзецца, але як у нас. Як бы вы адказалі на гэтае пытанне? Калі шчыра, я бы адказаў, што беларусам мусяць дапамагчы самыя беларусы, бо, як мы за апошнія гады зразумелі, ніхто, акрамя нас, нам не дапаможа. Але ж ўсё ж такі больш фармальна адказваючы на вашае пытанне,
Тое, што зараз мусіць адбыцца в гэтую пятніцу на Алясцы і нейкі наступныя дзеянні альбо дыпламатычныя спробы ЗША могуць неяк зрушыць такі глобальны геапалітычны сюжэт у нашым рэгіёне, могуць адкрыцца нейкія магчымасці, якія дагэтуль былі зачынены для беларускага грамадства, для беларускай грамадскай супольнасці. Вось таму мы мусім быць аптымістычнымі і чакаць нейкіх магчымасцяў, якія могуць для нас адкрыцца. Але увогуле тое, што зараз адбываецца, можа паўплываць на нас як пазітыўна, так і вельмі негатыўна. Я думаю, што да самых перамоваў мы яшчэ вернемся. Тут яшчэ невялічкае ўдакладненне. Магчымасці, мусім самі, Сварантон, вы кажаце. І вот калі ставім з аднаго боку Злучаныя Штаты Амерыкі, з іншага Беларусь, і жаданне звярнуць на сябе ўвагу. І гэтае жаданне мы бачым і з боку дэмакратычных сілаў, і з боку Лукашэнкі. То што кожны з бакоў можа прапанаваць і хто больш цікавы? Вельмі цікавае пытанне з боку прагматызму, калі можна так сказаць, і каштоўнасцям. Бо, як мы назіраем апошнім часам, Александр Лукашенко, яго чынавенства вельмі актывізаваліся ў амерыканскім накірунку, бо яны таксама назіраюць тыя ж самыя падзеі, што і мы з вамі, і яны чакаюць нейкіх вакенцаў, магчымасцяў і тое, што зараз, як мяркуюць шэраг экспертаў, могуць быць альбо часткова прыпыненыя, альбо нават знятыя санкцыі, больше санкцыяў з Расіі, калі Амерыкі спадабаецца тое, на што пагодзіцца Владимир Путин, гэта можа аўтаматычна паўплываць і на эканоміку Беларусі, бо часткова санкцыі ўводзіліся аўтаматычна і на расійскія, і на беларускія прадпрыемствы адначасова. Вось таму для Александра Лукашэнкі вось гэтыя зрухі могуць быць магчымасцю неяк зняць сабе частку санкцый, нават не прадпрымаючы ніякіх высілкаў на гэта, каб Владимир Путин зрабіў за яго ўсю работу. Але адначасова все ж таки нагадаю, што Амерыка не з'яўляецца нейкім вялікім гандлёвым партнёрам для Беларусі і, на жаль, ніколі не з'яўлялася. Вось таму беларусаў Лукашэнку і беларускія дэмакратычныя сілы ўсё ж таки будуць больш цікавіць еўрапейскія санкцыі, а як мы зараз назіраем у кейсе з Украінай, амерыканскі урад такі больш прагматычны, нават калі можна такое слово выкарыстаць, цынічны, і спрабуе вельмі такі неканвенцыянальныя падыходы да міжнароднай палітыкі і да геапалітыкі, калі дазволіце. Вось, а еўрапейскія урады, яны такія больш паслядоўныя, можа нават крыху такія павольна рэактыўныя, вось, але яны стаяць на сваём, і хутчэй за ўсё еўрапейскія санкцыі будуць прыпыняцца не так актыўна. Адказваючы на другую частку вашага пытання, то можа быць больш цікавым, тут, на жаль, прыемнага адказу не будзе, бо Дональд Трамп за апошнія паўгады з сваёй другой кадэнцыі паказаў сябе як вельмі прагматычны і эканоміка-арыентаваны палітык. Вось, яго цікавіць перш за ўсё амерыканская эканоміка і сусветная эканоміка. І тыя прапановы, якія яму мусяць даваць беларускія дэмакратычныя палітыкі, і тое, што хутчэй за ўсё яму спрабуе прадаць Лукашенко, гэта ўсё ж таки можа тычыцца гандлю альбо нейкіх эканамічных стасункаў. Размовы пра каштоўнасці, на жаль, скончылі з сыходам мінулага прэзідэнта Джо Байдена. Між тым, ігнараваць гэтыя перамовы ўсё адно не выпадае, сыходзячы з тых рызыкаў і пагрозаў, якія патэнцыйна могуць ісці для Беларусі, для беларусаў, наколькі вялікая рызыка у выніку Беларусі стаць гэткім суцяшальным прызам для Пуціна, пра што шмат гаворыцца? Да, вельмі балючае для Беларусі пытанне, таму што мы зараз можам паглядзець на гэта праз украінскую оптыку і праз тое, што Дональд Трамп кажа пра Украіну і
зрабіць такую лёгкую экстрапаляцыю, калі дазволіце, бо калі Дональд Трамп уже неаднаразова кажа пра нейкі абмен тэрыторыямі паміж Украінай і Расіяй, нават калі гэта немагчыма па бягучаму заканадаўству, напрыклад, Украіны, то бок яго не вельмі цікавіць, ведаеце, такі легальны падыход з пункту гледжання заканадаўства, і ён даволі лёгка ставіцца да такога перадзелу, калі дазволіце такое слово. Вось, і тут паўстае пытанне, а як Дональд Трамп ставіцца наконт зон уплыву увогуле, і ці не падаецца таму ж Дональду Трампу нейкім відавочным, што Беларусь пад рэжымам Лукашэнкі ў бегучы момант неяк само сабою з'яўляецца у расейскай зоне ўплыву, і нават кранаць гэтае пытанне, калі яны не могуць дамагчыся нейкіх значных вынікаў па, прабачце, зноў-такі за гэтае параўнанне па такім значна меншым тэрыторыям ва ўкраіне, абмяркоўваць з Владзімірам Пуціным тое ж пытанне Беларусі, як ён ставіцца, ці ён лічыць, што ён увогуле думае пра Беларусь, альбо нават выходзіць на нейкі больш сур'ёзны перамоўны трэк з Лукашэнкам. Я не ўпэўнены, што гэта можа адбыцца у нейкій такой кароткатэрміновай перспектыве, альбо гэта не з'яўляецца нейкім высокім прыярытэтам, бо амерыканскі ўрад мусіць вырашыць вельмі шмат такіх вострых пытанняў па ўсяму свету, і дзесьці ўжо пасля гэтага пераходзіць да вельмі, падкрэслю, балючага для нас пытання Беларусь. Але мы бачым, успрымаем развіццё сітуацыі, як Злучаныя Штаты Амерыкі выкарысталі нібыта як прыступку Беларусь. Спачатку быў візіт Кіта Келага, было вызваленне, которым уласна Лукашенка і заплаціў. І пасля гэтага мы бачым сустрэчу запланаваную ўжо Трампа з Пуціным. Проста як бы выкарыстаны момант і ідзем далей. Так гэта выглядае на сёння. Што да чаканняў ад Аляскі, то тут ізноў жа прынцып, значит, мы прайшлі міма Беларусі, і прынцып, пра который Украіна пастаянна кажа нічога пра Украіну без Украіны, калі не прысутнічае Зеленскі, то значит таксама на яго не звяртаецца ўвагі. Вельмі складана зараз абмяркоўваць гэтае пытанне, паколькі мы маем такую вельмі супярэчлівую інфармацыю ўвогуле пра гэтую сустрэчу. Я нагадаю, што там пару гадзін таму Трамп увогуле прагаварыўся, што ён паедзе не на Аляску, а Расію, потым неяк выправіўся. У нас таксама была сёння інфармацыя, што пройдзе нейкая размова паміж еўрапейскімі лідарамі і Украінай, але ж ўсё ж такі мы мусім разумець, што амерыканская дыпламатыя мела адным з найвышэйшых прыярытэтаў вось гэты трэк перамоваў з Расіяй, адначасова і перамоваў з Украінай. І тое, што яны маюць на дадзены момант, з'яўляецца пэўным прагрэсам. Усё ж такі, калі гэта інфармацыя стала публічнай менш за тыдзень таму, мы можам таксама лічыць, што гэтая сустрэча Дональда Трампа і Пуціна, яна не планавалася за такі вельмі доўгі час. Гэта нешта, што так раптоўна паўстала на парадку дня двух лідараў, і яны будуць сустракацца на Алясцы так вельмі з кароткатэрміновым планаваннем. І увогуле, калі мы бачым гэтай публічныя носы, гэта перш за ўсё для нас, як для назіральнікаў, гэта азначае, што абодва бакі маюць дастаткова разумення, дастаткова упэўненасці, што гэтая сустрэча пройдзе альбо так нейтральна, безвынікова, альбо з нейкім плёнам. Бо калі б абодва бакі мелі на ўвазе, што там можа адбыцца нейкі скандал альбо нешта пойдзе не так,
ни Кремль, ни Белый дом не пошли бы, не пошли бы на анонс гэтага візіту, і ўвогуле гэтая сустрэча бы не састаялася. Я лічу, што амерыканскі ўрад зараз разумее гэту сустрэчу на лясцы як сваё пэўнае дасягненне, як зрух у сюжэце. Ну і безумоўна, што украінскія пытанні не мусяць абмяркоўвацца в отсутность Владимира Зеленского як кіраўніка Украины, але ж давайте шчырамі, з прыходам Дональда Трампа ўсё ж таки градус рэал-палітик, такого пэўнага палітычнага цынізму і прагматызму, ён значна падвысіўся ў свеце. Таму вельмі верагодна, што, конечно, гэта можа быць не апошняя сустрэча, але ж першая сустрэча, каб усталяваць пэўны давер альбо сверыць гадзіннікі паміж Трампам і Пуцінам, можа, вельмі верагодна, пройдзе без Владимира Зеленскага. Зверыць гадзіннікі. На гэтым заканчиваем нашу размову. Дзякуем, Антон Пянькоўскі, амерыканіст, дарадца агентства еўраатлантычнай супрацы, быў спадарства і нашым госцем. Дзякуй вялікі. І спадарства яшчэ адразу адаб'юся да нашай апытанкі. Самы час, напэўна, падсумаваць вынікі. Калі скласці два самыя папулярныя адказы, нікому да нас няма справы і трэба разлічваць найперш на сябе, 80% атрымаецца галасы нашых гледачоў. Ну што ж, такі цвярозы, дарослы, я б сказаў, падыход. Дзякуй, спадарства, за тое, што ўдзельнічалі ў нашым апытанні. Ну і на гэтым у нас у студыі Белсат усё. Будзем удзячныя за ўпадабанне і каментаванне пад нашай трансляцыяй у Ютубе. Там жа вы знойдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. Ну а цяпер традыцыйна прапаноўваем спадарству агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетках Белсат онлайн вашай увазе. Ну што, лукашэнкавая турма ў цэнтры Варшавы, што, праўда, сімвалічная. Гэткім чынам беларускія праваабаронцы, былыя палітычныя вязні і міжнародная амністыя нагадваюць палякам пра рэпрэсіі ў нашай краіне, ў Беларусі. Пабачыць, як гэта выглядае, можна ў тэлеграм-канале Белсаты ў нашым эфіры. Гадоў гэта такая вялікая ўжо круглая дата, і напэўна для палякаў і агулам для міжнароднай супольнасці ўсё ж такі тыя сабіцці, якія адбываліся 5 гадоў таму, яны ўсё ж такі былі больш узрушлівыя, больш абураючыя іх, і праз 5 гадоў ўжо цяжка здзівіць людзей, цяжка здзівіць міжнародную супольнасць тым, што адбываецца ў Беларусі, і таму гэта такая чарговая спроба нагадаць, што ўсё працягваецца, ўсё набірае яшчэ больш новыя жорсткія абароты, становіцца толькі горш, і таму вельмі важна працягваць казаць пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Перакулены дах дома, у якім можна жыць, гэтым ужо асабліва нікога не здзівіш. А як вам перакуленае аўта, якое яшчэ і рухаецца па дарозе? Аўтамабілі не як сродак транспарту, а як від мастацтва прадставілі на аўташоу «Удар Дрым Круіз» у ЗША. Зірніце на гэты цуд у інстаграме Белсату. Усялякі талент мае быць узнагароджаны. І гэтае правіла актуальнае не толькі для нас, людзей. Намінант на Оскара за найлепшы драматычны талент у свеце братоў нашых меншых вашай увазе. Так, паглядзець можна ў інстаграме Белсату, як па-майстэрску кенгуру гуляе на пачуццях турыстаў і атрымлівае за гэта ўзнагароду увагаю ласункамі. А ў нашым эфіры ўжо зараз. І
яшчэ одно правіла аднолькава важнае і для людзей, і для звяроў. Не толькі талент, але і усялякая праца таксама мае быць узнагароджаная. Ну і вось, калі ласка, у канадскім Ванкуверы ваяўнічы шпіц выгнаў з хаты дарослага мядзведзя, які відавочна завітаў туды ў пошуках ласункаў. Вось дзе сапраўдны сабачкавая праца. Адпрацаваў той цюцька свой хлеб, ды яшчэ як адпрацаваў. І падрабязнасці гэтай незвычайнай пагоні ў інстаграме Белсату і ўжо наўпрост цяпер у нашым эфіры. Ну і на гэтай вясёлай ноце у нас усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама за вашыя падабайкі. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Валера Руселік. Жадаем гаспадарству добрага вечара і да новых сустрэчаў на Белсаце.